Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Хрысту! Сёння паразмаўляем і пагартаем новую кнігу. Барыс Аракчэеў «Шлі эшелоны». Ужо па самой назве і па вокладцы разумеем, што размова пойдзе пра вядомага мастака Барыса Аракчэева, а таксама пра ягонае чалавечае і мастацкае асэнсаванне падзей Другой сусветнай вайны. Адным са складальнікаў гэтай кнігі з'яўляецца ягоная дачка, прадаўжальніца справы бацькі, вядомая мастачка і сяброўка Радыё Марыя Аксана Аракчэева. Вітаем яе ў нашай студыі. Вітаем, хвала навекі, вітаем. Хвала Хрысту, шаноўная Аксана. Аксана, вы былі шмат разоў у старой студыі Радыё Марыя. Мы шмат разоў наведваліся да вас у майстэрню Аракчэевых. І хіба першы раз вітаем вас у гэтай новай студыі. Дзякуй, новае жыццё пачынаецца, новыя ідэі, все будзе добра. Як вам у нашай студыі? Вельмі утульненька, вельмі падабаецца. Уже адразу полюбіла вашу студію. Спадарня Аксана, мы віншуем вас з гэтай кнігай, вельмі важнай кнігай, важнай тэмай. Барыс Аракчэеў гэта шматпланавы мастак, і тэма вось ваенная, яна займае значнае месца у ягонай творчасці. Барыс Аракчэеў нарадзіўся ў 1926 годзе, а гэта значыць, што ў 1941 годзе яму было 15 гадоў. Адкуль мы ведаем вось яго успаміны пра тыя ваенныя часы? Ну, в свой час, дарэчы, конечно, дзеці ніколі не цікавяцца, это вайна уже давно было, але в 2006 годзе мы пачалі збіраць матэрыял для першага альбома Барыса Аракчэева. То есть тут карціны, трошкі яго ўспамінаў, і это такая кніга, тут музейныя творы, разноплановая, скажем так. Это было важно для любого мастака, потому что до этого были маленечкія брашурачкі, і вось это было важно для мастака показать яго больш-менш абагульніць усё, чым он займаўся там жывапіс, і графіка ёсць, і жывапіс, і краявід, і нацюрморт, і тэматычныя карціны таксама займаюць важную частку. Але вось было пазней шмат я рабіла выстаў яго, і так здарылася, мне так пашчасціла, што вялікае інтэрв'ю брала Інна Наркевич, якая працавала на Радыё культуры, і якраз была это тады у нас 80годдзе, тады 70годдзе было вялікай перамогі, і она вось якраз яна так распытала тое, чаго я не ведала, і я просто сама была ўражана, я так мало ведала, оказывается, про гэты военные года. Ты ж насамрэч ён жил у гэты час, і тое, што яго тата пайшоў жыцця ў 40-м годзе, я ведала, і што ён адзін застаўся з сваімі братамі, сёстрамі, і мама хворая была, это я ведала, но як все пачыналася, я не ведала. І вось яна так распытала, это просто я была в захапленні от того, что эта інфармацыя засталася. І калі я Іну попросила все это записать, то есть агучана для меня, потому что я в этом не разбираюсь, и она молодчина, она все это собрала, оцифровала. И это мы уже рабілі для кнігі, якую в выдавецтве мы «БС малюецца на шчасце», это з серыі «Жыццё знакамітых людзей Беларусі». І вось якраз гэты вот яе этот матэрыял вайшоў у гэту кнігу. Я пытала ўсіх знаёмых, сяброў, что каб они написали свои ўспаміны, вучняў. І самое цікавае, что все, вот я потым читала, все аб ім казалі, что это вельмі добры, вельмі чулы чалавек. То есть ён як чалавек был, як мастак он просто гений, глыба, а як чалавек ён был вельмі мягкий. І его не усе писали, что вот про яго вот эта делікатнасць все писали. Это спачатку вот это пачалося, потом я абагульніла сваімі успамінамі. Першая частка вот пра жыццё, а уже другая частка уже як ён пайшоў у лепшы свет, і ўспаміны туды вайшлі. Вось і гэты же тэкст мы вырашылі выкарыстоўваць у кнізе вот гэтай. То есть там ёсць такія дробязі, ну, я не буду про іх рассказывать, пускай люди купят кніжку. И там ёсць насамрэч, это вельмі кранальны есть моманты, есть і смешныя трохі, но жыццё есть жыццё. Як стваралася новае выданне, шлі эшалоны і якія матэрыялы увайшлі ў кнігу? Спачатку мне дапамагал, конечно, Михась Аракчеев, это племянник, старэйшы унук Бориса Владимировича, ён суперскі дызайнер, і ён адразу кажа, ён жа рабіў і вот гэтую кнігу, ён жа рабіў дызайн шыкоўнай этой кнігі. Ён, калі рабіў дызайн кнігі, калі я ему сказала, что трэба такую кніжку зрабіць, он сказал: «Так у нас же так мало матэрыялы». Я кажу: «Михась, у меня столькі всяго, я збіраю все малюнкі, все». Он шмат кніжак оформлял вот на эту тему, и тым больше это пасля войны, это заўсёды у него в сэрцы было. Это он до 40, значит, пару слов только скажу, что ён хотел адразу пайсці на вайну як 41 годзе, но были малыя дзеці. Калі ён пайшоў военкомат, ему сказали: «У вас вялікая сям'я, мама хворая, ты павінен с этими дзецьмі тутушкацца і працаваць у тыле». Он разам з жанчынамі цягал і торбы, і там шмат чаго рабіў. Вось, і, но ўсё ж таки добровольцам он пайшоў, ему было 17 год, он попросился, все ж таки попал спачатку в Вятку. Их спачатку навучылі карыстацца зброяй, вот все, что для военных, як это, як там у разведку хадзіць, все. І яны потым, вот эта моладзь, а яна рыхтавала потым далейшых, вот прыходзілі просто люди з колхоза, яны іх вучылі этому. Это было ў Вятцы. І калі тата там быў, ён рассказывал, что вось ён бачыў вот эту картину, которую он написал потом в 88 годзе: шли эшелоны, одни эшелоны шли у один бок, уже такія бравыя, вось яны з гармонікам едуць на вайну, на фронт, мы пераможем все, і другі цягнічок едзе уже з параненымі, і уже там няма такого энтузиазма, уже люди побывали там, бачылі. І мы менавіта вот эту картину вырашылі взять на вокладку, тому что, па-першае, она не адразу такое на военной тематика, сразу жахі войны, она такая вельмі философская, я бы сказала. Это и она может падыходзіць для любой нават войны, это не только другой. Год таму я рабіла выставу у Крупках, я шмат, і кожнай выставе я придумаю новую назву, і якраз вот эта назва пошла, і я подумала: вот якраз трэба так кніжку назваць. І мой племянник сказал, падтрымаў, кажа: «Цудоўная, вот, цудоўная назва». І вось, і тады я кажу: у меня шмат матэрыялы. Я сидела, распределяла, з чаго пачаць. Конечно, мы пачынаем з таго, что армія, ну вось тут будзе отдел, раздел, я нават вот мы поделили: юнасць, армія, это першая частка. Потым, значит, скончылася армія, такі, які прыгожы хлопец. Вось, потым его туды ж мы ставілі дыпломную працу, якая называется «Этапы вялікага шляху». Потом яго тэма, як таксама партызанскую тэму он ведал са слоў маёй маці, потому что яны жылі, маці моя з Беларусі, і яны жылі в вёсцы, дзе былі партызанская сям'я у них лічылася, мой дзядуля был у партызанах. І вот, то есть эта тэма я яго таксама закранула, хотя он с этим не сутыкался, но по этих размовах маёй бабулі і мамы, вось, і про эту партызанскую тему шмат твораў таксама, усё жыццё на эту тэму рабіў. Потым ідзе, зараз перагарну, потым пойдзе вот дыарама «Мінскі кацёл», пра таксама цікавая гісторыя, якая была ў старым музеі, потым як мы змагаліся, чтоб она захавалася, зараз она военной акадэміі находзіцца, працавалі 4 гады тады чатыры мастакі. Барыс Аракчэеў з'яўляўся адным з чатырох стваральнікаў знакамітай дыарамы «Мінскі кацёл» разам з мастакамі Фёдарам Бараноўскім, Мікалаем Залозным і Леанідам Асядоўскім. Дыарама «Мінскі кацёл» — самы маштабны твор на тэму вызвалення Беларусі летам 1944 года, які шмат гадоў быў візітнай карткай музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны на Кастрычніцкай плошчы Мінска. Твор выглядае як палатно, што плаўна перацякае ў рэалістычны макет ці, як яго называюць спецыялісты, прадметны план. Над дыарамай мастакі працавалі 4 гады з 1969 года. Наступная тэма у нас прысвечана Брэсцкай крэпасці, якой он таксама, Борис Владимирович, прысвяціл усё жыццё. Это пачала з таго, што ён был ён рабіл, он шмат маляваў у выдавецтвах розных кніжак, і вось якраз ему на тэму Брэсцкай крэпасці, калі ўспаміналі очевидцы, кто там был, что вот, и он оформлял эту книгу. То есть тут нават ёсць і карціны, і вось эти ілюстрацыі. Потым, значит, ідзе уже вялікая перамога, канчаецца, і зараз я перайду на апошнюю старонку пра яго брата старэйшага, які, это сводны брат был, які прайшоў усю вайну карэспандэнтам. Поэтому у меня тут у студіі ёсць кніжка, вот таксама это была надрукавана на 18 годзе, это была моя ініцыятыва, і вот эта кніжка с вершамі Сергея Аракчеева, але яна аздоблена карцінамі Бориса Аракчеева. Вось гэты знакаміты твор «Шлі эшелоны», які і аздобіў вокладку кнігі, дзе знаходзіцца арыгінал? С этой картиной была такая гісторыя. Я, конечно, вот, пачынаючы с 2006 года, мы збіралі все материалы, я ходила по всех музеях, тым больш я ведаю, что у Мастацкім 18 карцін, Магілёўскім, у фондзе Саюза мастакоў прыкладна, что і па ўсёй Беларусі шмат твораў. І вось я по спису поглядела, что это в фонде Союза мастакоў. Но насамрэч эта картина, она у нас была только, дзякуй, тата, зрабілі ему каляровы слайд. І вось калі мы рыхтаваліся якраз да кнігі, я знайшла этот каляровы слайд. Ну, больш-менш он был нармалёвы, но мой племянник подцягнул як профессионал, и то есть она пошла на вокладку. І вось то гэты твор мы ніколі не знайшлі. Дагэтуль мы хадзілі, фатаграфавалі все творы, якія былі, але яны, некалькі твораў было у фондзе фондаўскіх, захоўвалася фонда нашай беларуса мастакоў у Барысаве чамусьці, я не ведаю чаму. І потым накануне прэзентацыі, 8 была прэзентацыя кніжкі, 7 адкрыццё выставы Палаца мастацтва, я заходжу в Палац мастацтва і я бачу гэтую карціну жыўцом, што кажуць. У меня просто такі культурны шок был, что слов мову адняла адразу. Ведаю, што карціна «Радасць перамогі, горыч стратаў» таксама часова была згублена і знайшлася. Спадарыня Аксана, раскажыце гэтую фантастычную гісторыю. Карціну ведаем, што ёсць такая. Калі был тата жывы, не распыталі яго, і мы все шукалі. Я глядзела эти спісы, я забылася, дзе канкрэтна, вось у якім фондзе, і мне тады вспомнилось нешта, что ёсць же, былі камбінатаўскія заказы час ад часу, і карціны раз'язджаюся па ўсёй Беларусі, па розных музеях, і штосьці мне іканы эти, я кажу: «Слухай, Михась, мне здаецца, что там». Михай знайшоў нумар, патэлефанаваў туды, они кажуць: «Гэтай карціны у нас не было». А карціна про Машэрава была, вялікая карціна такая, «Возрожденный край» называлась, но, на жаль, сказали они, трагічная гісторыя, музей весь згарэл, драўляны был, і згарэлі шмат карцін іншых мастакоў. І вось я уже: ну вось, відаць, ну там іншая карціна, ну, відаць, эту мы не знойдзем. І таксама вось 7 мая вот якраз я бачыла, шлі эшелоны, і захожу, першае, што сустракаю, вот так вот злева висит вот эта картина у колеры, то, что мы ее шукалі, мы не могли знайсці. То есть я упершыню побачыла каляровую і не чарна-белую, цудоўнай якасці. Знакамітая карціна «Брэсцкая крэпасць», якая яе гісторыя? У яе таксама пачыналася гісторыя трохі трагічна. Эта карціна пісалася ў 71 годзе, пісалася она да чарговую нейкую юбілею. Вось, і калі тады ж был худсавет, мастакі ведаюць, і калі адбіралася, это был худсавет, мой тата прынёс, працаваў 2 гады над ёй, вось прынёс, і ее не взяли и сказали, что ее павінны былі нават закупіць. Вось ее не ўзялі, сказали, что вельмі трагічная, что трэба больш аптымістычная, нейкую іншую твор взяли. І мой тата праз кожныя 5 год писал вариации на эту тему, все писал, пытался штосьці, можа, ну, все равно эта тема трагедии, она была заўсёды з ім, трагедии Брэсцкай крэпасці. І потым, калі вось тата пайшоў у лепшы свет, я старалася ўсё, што он задумаў, старалася ажыццявіць, і адной з іх было тое, што я Звязалася з Брэсцкай крэпасцю і прапанавала зрабіць выставу вялікую на тэму, сумесная там была со мной. І у тым ліку я сказала, что я вам от семьи, мы зробім такі падарунак, падорым эту карціну, тому что мой тата вельмі хотел, чтобы эта картина была менавіта Брэсцкай крэпасці. Такая была его ідэя, і так сталася. І зараз эта карціна вось находится ў Бресце. Мы открыли 18 годзе выставу, падаравалі, все было ўрачыста. Таму вось я шчаслівая, что все это атрымалася. Вельмі падабаецца мне раздзел «Вялікая перамога. Памяць» і вясна 1945 года, вельмі такая светлая, лірычная. Раскажыце яе гісторыю. Лірычная вельмі карціна. Тут, на этой карціне, як быццам моя матуля, калі они пазнаёміліся 56 годзе, і мой тата у выглядзе солдата, хотя они познакомились зусім не так, он уже давно уже учился тут в институте, но у него вот это як быццам связать хотелось вось эту романтику и счастье, что перамога, квітнеют бэзы. И вось он написал эту картину, а за основу он узял был маленечкі замалёвачак, я таксама привожу здесь в кнізе, калі яны, у них был медовый месяц, они поженились в 56 годзе, медовый месяц у них был у вёсцы Мирославка, и ён, медовый месяц был всего один тыдзень, называется. Вось, и потом он поехал на практику. Вот эти маленечки замалёвачек, ну, потом уже стал этюдик написал. То есть она переходила через камушки, мама, и он ей подавал руку. И вот он вырашыў, что вось он як солдат подае ей руку, и она переходит. И таму вось кожны год была выстава. У нас была секция ветеранов у Союзе мастакоў, и они кожны год ладзілі выставу специально для ветеранов. Это одна из апошніх прац, якая вось пры жыцці напісалася якраз вось да гэтай падзеі на 8, на 9 мая, но 8 звычайна открывалі заўсёды кожны год. І вось одна из таких, и она уже больш романтычна, адрозніваецца ад той, вы бачыце, ад той, которой Брэсцкая крепость, зусім іншая. Напрыканцы жыцці больш такое стало, палёгка какая-то у яго. Вельмі прыгожая карціна «Квітнеюць сады над Нёманам», но тут просто Мане. Так, мой тата, я называю моего тату, он импрессионист, нават экспрессионист, я б сказала, такія у яго творы. І самое прыемнае, что тут моя сестричка сярэдняя и с Михасем, который дизайн рабіў. Вот он такой маленький был. И этот твор, он родился весной, и этот твор захоўваецца, закупил свой час музей Вялікай Айчыннай войны. Вельмі прыгожа, да, такой он квітнеючы. І таксама вот бачыце, вот як весь раздзел этот аптымістычны, і вось апошнія гады жыцця вось уже тата пісаў больш такія узнёслыя такія творы, трагедія, відаць, уже супакоіцца, он был шчаслівы, што вось все жыццё наладзілася і так все прыгожа квітнее. Пасля альбома ёсць пералік прадстаўленых твораў, і можна паглядзець, дзе захоўваецца карціна. Тут і Нацыянальны мастацкі музей Рэспублікі Беларусь, Дзяржаўны літаратурны музей Янкі Купалы, мастацкая галерэя імя Аракчэева у Крупках, сямейны архіў. Вось гэта праца па падбору твораў да гэтай кнігі тэматычных як адбывалася? Я сказала Михасю, что у меня шмат твораў, еще не все вайшло туда, столько эскизов, что и потым я знаходзіла штосьці. То есть, а он у меня так крытычна, як дизайнер, он сам зрабіў. Я кажу: «Михась, ты профі, рабі сам отбор». Но я кажу: «Галоўнае, вот такое-то, такое-то трэба захаваць». Вось некаторыя нават я сказала: «Гэта прыбяры». А, ну, уже пры канцы, калі он показывал уже мне все это, я кажу: ну, там асноўна я ему дала наказ, чтобы вот тыя, што мне вельмі важныя, чтобы они вайшлі. Ну, хотелось мне больше, чтобы было яшчэ, но ён так строго со мной. Ну, правильно, он дизайнер, зато он якую, ён так супер, все это идеальная, просто кніга ідэальная атрымалася. Захаваліся фотаздымкі, яны у кнізе вельмі добрай якасці. Яны такой якасці захаваліся да нашага часу. Амаль што не. Я нават покажу это. Таксама дзякую майму пляменніку, как можа прафесіянал зрабіць. Ну вось, они все меньшие, конечно, по памерах. Зараз я знайду, я хочу про одну еще рассказать, такую цікавую. Но это таксама он трохі доводил. Они все меньше, конечно, по памерах. Вот я хочу про вось, напрыклад, вот это цудоўны, он захавался. Зараз трошачку тут знайсці, наверное, по пачатку. Карацей, там одна была фотография, напрыклад, вот гэта. Гэтая фоточка, она, па-першае, маленькая была, и она вот так вот оторванная была, вот настолько. И мне Михась пытается: «Слухай, может, где-то такую, ты, как мы казалі, шапочку знойдзеш?» Я кажу: «Так нема у него фото в гэтай». Я знайшла фото, вот якраз Сергея Аракчеева, его брата, со своими однополчанами. И у него была подобная. И я ему это фото, он в фотошопе там уже как-то, короче, вот он домалевал вот это момент хочу. І вот гэта насамрэч вот это вот фотаздымак, ён вот такі вот маленечкі, зусім вот такі вот. Ну і вось что значит профессионалы: я ему ідэі, я ему все, что знайшла, а ён уже довел до такого, до совершенства, я б сказала. Спадарыня Аксана, мы сустракаліся з вами у перыяд Божага нараджэння і размаўлялі пра каляндар «Мінскія вокны». Прайшло зусім не так шмат часу, мы трымаем у руках новую кнігу Барыс Аракчэеў «Шли эшелоны». Як вы вось рэалізуеце свае ідэі, свае планы такімі хуткімі тэмпамі? Ну, шчыра кажучы, я зараз жыву только татам. Па-першае, тут будет стагоддзе, у меня ідэй шмат, не все, не... хотелось бы больше паспець, но як могу, я паспеваю. То есть у меня заканчивается один проект, пачынаецца другі. Но над гэтым мы, шчыра кажучы, амаль што год працавалі, потому что трэба было падабраць матэрыял, і тэма складаная, і трэба было такі адборчык, ну, канкрэтны зрабіць по этой тэме, потому что Борис Аракчеев, он звычайно это краявіды, бэсы, это вот яго такое. Картины, да, это было вельмі важно, но вось для мяне, конечно, он такой импрессионист. И той в прошлом годзе вот я хотела свои «Мінскія окна» календарь зрабіць, а на наступны год, так как ён юбілейны, будзе «Мінск» Бориса Аракчеева. Он уже падрыхтаваны, хутка будзе запускацца. Яшчэ вось я казала, не скажу, які будзе кніга якраз да юбілея. І яшчэ вось я працую, я думала, хутка зраблю, у меня з 20-го года ідэя, вот этой лісты, якія я знайшла у мамы, якія он пісаў с 55 -го года и до апошніх лістоў. Ну, апошнія года они разам заўсёды былі, а так он был на пленэре со студентами, працаваў, то есть па справах з'язджал, то мама з'язджала в вёску з нами, ну, то есть вось такое. І это, тады было ліставанне вельмі папулярнай. Дзякуй Богу, что они захаваліся. Вось у мамы я знайшла выпадкова, это был такі падарунак, вось дзякуй, такі падарунак. З 20-го года я думала, что просто я их все алічбую, все, і потом у меня з'явілася ідэя, что все ж таки их надо связать з жыццём, і то, что і мае вот я адчувала, і что какие-то падзеі растлумачыць, что это было, і сама нават стала разбираться, чтобы он у гэты перыяд, что в той рабіў. І нават я вырашыла рабіць яшчэ, аздабляць его, там не шмат будзе каляровых, но там будзе шмат малюнкаў, якія знайшла менавіта ў гэтым годзе і напрыканцы прошлого года. Это 100, вот это, 100 с этих паперак, там нават этюды был у майстэрні, я знайшла высока на паліцах. Я просто, у меня такі цуд, я их разбирала, і вось яны таксама войдуць. Это все не выпадкова, что я вось это пятый год все працую над этой кнігай, мне она вельмі важная будзе кніга это. І яшчэ я там вырашыла, там же шмат мастакоў, мы жылі ў мастацкім асяроддзі, у меня дзяцінства здавалася, что все вакол мастакі, і там, калі он про каго-нибудь мастака піша, і там будзе зносачка, хто такі, такая біяграфічная, что я лічу, что это прямо такі фундаментальны працу такую. Это прямо мастакі зараз захваляваліся, ці яны увойдуць гэтую кнігу. Бо вот і калі не ўвайшлі ў лісты, то прабачце. Ну, там в асноўным тыя мастакі сталыя яго веку. Вось таму я хотела хутчэй, но я вырашыла, лепей я уже дараблю ее так. Хотелось бы паспець на наступны год, на стагоддзе. Калі не паспею, уже нічога, мне галоўнае, чтобы она атрымалася такая, як я ее задумала, як яна жыццё падказваю, все далей і далей, цікавей і цікавей она будзе атрымлівацца, такая вось кніга. Так мы к юбілею, да стагоддзя рыхтуемся. Спадарыня Аксана, вы цяпер казалі пра тое, як вы знаходзіце матэрыял, як вы цэніце гэтыя лісты. І мне здаецца, вось гэта сувязь з бацькам ужо пасля яго адыходу ў іншы свет, яна яшчэ больш паглыбляецца праз ваше вось гэта вывучэнне, паглыбленне ў ягоную творчасць. Вы правильно сказали, вы правильно. Я зараз я себя адчуваю, ведаеце, кім? Архівістам. То есть я могла, ну, но я працую только над татавым архівам, то есть я глыбей, і я зараз, у меня были некоторые нестыковочки такие, і зараз вот дзякуючы малюнкам тым же я ж нашла эти стосы этих малюнкаў 50-х, 60-х годов, зараз знайшла. І то есть вот там некаторыя, они пасуюць якраз, вот эскізы нават некаторых карцін, як он задумал вось тую карціну, про якую пыталіся, вось апошняя, дзе салдаты, дзяўчына, это он ранее ее он задумал, откинул, потом и вось он вяртался. Вот это я зараз прослеживаю, то есть я могу такую энциклопедию Бориса Аракчеева уже писать. Дзякую, что вы это заўважылі. Ну і трэба, дарэчы, і пачынаць з энцыклапедыяй. Добра, я уже сама себе дала планочку до 100 как минимум годов жить, потому что у меня шмат справ, потому что будем рабіць такую энциклопедию. А мы удзячныя, ваши прыхільнікі вашага мастацтва, але і вашых даследаванняў пра мастака Барыса Аракчеева. Дзякуем вам за гэтыя кнігі, якія набліжаюць і нас да творчасці, каб зразумець глыбей, лепш творчасць Барыса Аракчеева, і з радасцю будзем чакаць наступных на вашых даследаванняў і кніжных праектаў. Дзякую, я абавязкова прыйду, мне вельмі падабаецца у вас. Так, ведаеце, што я адчуваю, што такую шчырасць, і мне хочацца шчыра таксама вам все это распавесці. Вось такая душэўная атмасфера, я б сказала. Дзякую вам вялікі. А мы удзячныя, што вы прыйшлі і падзяліліся з намі. Дзякуй вам. З Богам. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.